Баю-бай, баю-бай, оченяти закривай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай. Салют усім! Добрий вечір, Янка! Добрий вечір. Тишей, коли ласка. А чого то я повинен шептать? У меня добрый настрой, мне весело. А может, я спевать хочу? Ля-ля-ля, ля-ля-ля. А я ляльку спать укладываю. Только я ее заколыхала, а тут ты кричишь. Да покинь ты свою ляльку, я наш не живая. Погуляй лепш со мной. А я хочу гулять с лялькой. А, якая ты, Яночка, неудячная. Я? Неудячная? Угу. З чого гэта? Я тебе з раніцы допомог? Чим гэта? Забылася. О, твой заплечник потрымаў, пакуль ты шнурок завязвала, калі мы на заняткі ішлі. Ну, помощник, нічога не скажеш. Вось каб ты мой заплечник увесь час нёс. Чаго гэта? Ты сама не хворая. А калі б я табе не сказаў, што ў цябе шнурок развязаўся, ты б могла зваліцца і пабіцца. Топа, я табе дзякую, яшчэ раніцай сказала. Дзякуй? Ха-ха-ха! Гэтага недастаткова. Я цябе выратаваў ад непрыемнасці. Так што давай, кідай сваю ляльку і гуляй са мной. Ай, добра. У што ты хочаш гуляць? А давай у догонялки. Я уцякаю, ты ловишь. Чаму? Давай лічыцца. Яночка, ты зноў забылася, што павінна быць удзячнай. Ай, добра, уцякай. Так, я побег. Ой. Зловіла. Цяпер я уцякаю. Ай, чакай, Яночка, так несумленна. Ну што яшчэ? Ты павінна была бегаць не вельмі хутка, бо я табе дапамог. Топа, ну колькі можна узгадваць адну маленькую дапамогу? Ох, а дзядуля заўсёды кажа, што маленькай дапамогі не бывае. І трэба быць удзячным. Так што давай лаві мяне яшчэ раз, толькі бегай не так хутка. Не, я так гуляць не хачу. Паддавацца не цікава. Ну, добра, тады не будзем гуляць. Магу я вярнуцца да сваёй лялькі? Не можаш. Ты мяне яшчэ не аддзячыла. Ну, што яшчэ трэба, Топа? Што яшчэ? А прынясі мне, калі ласка, чаю з пернікамі. Не, лепш з цукеркамі. І потым ты ад мяне адчэпішся? Падумаю. Магчыма і так. Тады я пабегла. А магчыма і не. А навошта мне адмаўляцца ад паслуг нашай ліскі? Во! Прыдумаў! Трэба і рысі у чым-небудзь дапамагчы. І будуць дзве залатыя рыбкі. Усе мае жаданні выконваць. Добрый вечер, мои гуделки-гляделки милые. Салют, Надейка. Топочка, а ты что, один? Не, Янка за чаем с цукерками побегла. Зараз вернется. О, вось твой чай, Топа. Ой, прывітанне, Надеечка. Добрый вечер, Яночка. Якая ты гаспадыня цудоўная. А можно и я до чаявання долучуся? Долучайся. Дякуй. Яночка, а ты что, чай не будешь? Не хочу. Ты частуйся, я запрашаю. Ага,
Я зараз з'їм одну цукерку, а потім буду невідомо колькі виконувати твої доручення. Ой, Так, а пра што гэта вы гаворыце? про удзячнасць. Я дапамог Яне, і Так. зараз яна мне аддзячвае. Ага, дапамог. 3 хвилини заплечник потримав, пакуль я шнурок зав'язувала, а тепер таки сипле дорученнями. Ах, вось яно што, Топачка. А удзячнасць усіх датычыцца. Вядома! І цябе таксама? А чаму ні? Вось і цудоўна. Тады, Топа, заўтра пасля заняткаў ты паступаеш у маё поўнае распараджэнне. Гэта яшчэ чаму? Топа, з раніцы, калі ты запэцкаўся, я табе кашулю дала? Ну, дала. Так, а тваю ўжо памыла. І ты, Топачка, абавязкова павінен за гэта надзейку аддзячыць. Ну, добра. Але я думаю, Топачка, ты на выхадныя нічога не плануй. А гэта яшчэ чаму? У выхадныя ты будзеш аддзячваць мяне за піражкі і блінчыкі, якія ты з'еў, за гузікі, якія я прышыла. А дзядуля табе велосипед пачыніў. Яго таксама трэба аддзячыць. Чакайце. Ха-ха. Калі я на кожную справу, якую для мяне зрабілі, буду справай адказваць, мне прыйдзецца працаваць без перапынку. І ні на што іншае часу ўжо не застанецца. Але, Яначку, ты засыпаў даручэннямі за одну маленькую дапамогу. Так. Я ўсё зразумеў. Яначка, прабач мяне, нешта я не тое прыдумаў. Вядома, не тое. Мы павінны дапамагаць адзін аднаму і быць удзячнымі за кожную дапамогу. Але калі мы робім добрыя справы, мы не разлічваем на тое, што нас аддзячаць, а проста робім і ўсё. І я зараз буду так паступаць. Во, хочаце? Я вам чаю прынясу проста так. Але чай ужо тут. Я яго прынесла. Проста так. І нічога за гэта зрабіць не папросіш? Яначка не папросіць. А вось табе, Топа, я даручу аднесці посуд на кухню і памыць яго. Гэта будзе справядліва. Я дапамагу табе, Топачка. Проста так. Вось і выдатна. А зараз давайте піць чай і глядзець вячэрнюю казку. Давайте. А зараз Памятаем. Посуд на кухню і памыць. А потым чысціць зубкі, мыць тварыкі, ды класціся спаць. Надзейка, а ты нам казку перад сном пачытаеш? Проста так. абавязкова. Дабранач, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю
засынай. Баю-баю.